Форма-заготовка 2026. Беларусь, і ми починаем! А мы ляцім на Мазаксе, трактарысты там ляжаць в расе, закладваць трэба яму нам ізноў. Косы тут прычэпалі, і граблі ўжо пад'ехалі, накормім мы ўзімку ўсіх кароў. Пракосы будуць ёмкія, камбайны будуць стойкія, адно бяры валкі, ды пабірай. Здароўя, хлопцы, вам усім, цярпення жонкам маладым, праслаўся справай наш радзімы край. І снится нам люцерна з канюшынай, трамбоўка на траншеі да цямна. Аграном проедзе тут машинай, а ты трасіся цэлай.